Вітаю ў нашым сённяшнім аглядзе. Сёння мы пагаворым пра нешта сапраўдна унікальнае і захапляльнае. Мы дэталёва разбяром біблейскія тэксты пра ўшэсца, абапіраючыся на выдатны, вельмі глыбокі каментар даследчыцы Мары Нуэль-Табіу. Гэта нібы складаная галаваломка са старажытнай літаратуры, і мы крок за крокам збяром яе разам. Гатовыя? Паехалі! Вось наш хуткі план на сёння. Спачатку мы зірнем на саму таямніцу ўшэсця, потым разбяром две часавыя лініі адной падзеі, даведаемся пра канцэпцыю універсальнага валадара, пагаворым пра бясцэнную спадчыну і, нарэшце, асэнсуем вялікае даручэнне. Давайце адразу паглыбімся ў тэму. Частка першая. Таямніца ўшэсця. Развітанне ці пачатак. Можна толькі ўявіць сабе сцэну з дзеяў апосталаў. Лідар сходзіць, і вучні проста разгублена стаяць і глядзяць у неба. І тут анёлы пытаюцца: «Галілеяне, чаго вы стаіце і глядзіце ў неба?» Мара Нуэль-Табіу ідэальна падкрэслівае гэты момент. Гэтае раптоўнае пытанне літаральна апускае іх з нябосаў на зямлю. Замест таго, как бяздзейна глядзець уверх, паслядоўнікі атрымліваюць выразны сігнал. Дзейнічаць трэба тут і цяпер. Місія пачынаецца. Гэта зусім не канец гісторыі, а самы сапраўдны запуск маштабнага глобальнага руху. Дарэчы, вельмі цікавая дэталь пра воблака. У біблейскай традыцыі воблака – гэта ж зусім не пра метеаралогію ці надвор'е. Гэта магутны сімвал, бачны знак прысутнасці самога Бога. Паводле гістарычнага кантэксту Табіу гэты вобраз азначае велізарны зрух. Гэта пераход ад фізычнай зямной прысутнасці лідара да абсалютна новай, выключна духоўнай, своеасаблівая, але вельмі важная змена фармату прысутнасці. Раздзел 2. Две часавыя лініі, адна падзея. Літаратурнае расхаджэнне. А вось тут пачынаецца сапраўдны літаратурны дэтэктыў і тэкставая загадка. У нас ёсць адзін і той жа аўтар, Лука, але ён прапануе две цалком розныя храналогіі для адной той жа падзеі. Варта толькі падумаць, у Евангелі ў шасце адбываецца ўвечары на Вялікдэль у Віфаніі, а ў дзеях апосталаў толькі праз 40 дзён да яшчэ і зусім у іншым месцы, на Аліўнай гары. Здаецца, нешта зусім не сходзіцца, правда? Як такое навогуле магчыма для аднаго аўтара? Адказ насамрэч вельмі просты і лагічны. Гэтыя аўтары зусім не спрабавалі напісаць падручнік па гісторыі ў нашым сучасным разуменні фактаў. Іх мэтай была тэалогія, якая значна важнейшая за гістарычную геаграфію. Напрыклад, гэтыя 40 днёў – гэта ж не выпадковасць. Яны наўпрост пераклікаюцца з 40 днямі ў пустыні, сімвалізуючы неабходны перыяд для глыбокай падрыхтоўкі. Тэалагічны пасыл быў на першым месцы, і гэта абсалютна ключавы момант для разумення гэтых тэкстаў. Пераходзім да трэцяй часткі. Універсальны валадар. Эвалюцыя ўспрымання Бога. Каб зразумець усю глыбіну гэтых тэкстаў, нам трэба зрабіць крок назад, ажно ў часы Старага Запавету, і зірнуць на 47-й псалом. Тут мы бачым сапраўдную эвалюцыю. На гэтай храналагічнай шкале відавочна, як змянялася ўспрыманне Бога ў гісторыі Ізраіля, ад выключна лакальнага бажацтва да вавілонскага палону і да вуладара ўсяго сусвету ў пасля вавілонскі перыяд. Гэта быў літаральна тэктанічны зрух у светапаглядзе цэлага народа. Давайце разбяром гэты маштабны гістарычны паварот больш падрабязна. Адбыўся пераход ад маналатрыі да чыстага манатэізму. Раней людзі лічылі, што ў кожнага народа ёсць свой уласны бог-абаронніца. Але менавіта падчас палону адбыўся гэты гіганцкі зрух. Аўтары пачалі сцвярджаць нешта зусім новае і радыкальнае для таго часу. Існуе толькі адзін-адзіны універсальны бог для ўсяго чалавецтва, для ўсяго космасу і ніякіх іншых. І вось яшчэ адзін класны лінгвістычны нюанс, які падкрэслівае Табіу. У старажытных тэкстах Бога часта называюць грозным. Сёння гэта звучыць крыху палохаюча, ці не так? Але ў старажытных каралеўскіх дварах гэта быў ледзь не найлепшы камплімент. Гэты тэрмін выкарыстоўваўся не для таго, каб палахаць уласных грамадзян. Наадварот, гэта азначала «наш абаронца настолькі магутны і непераможны, што ўвесь народ знаходзіцца ў абсалютнай бяспецы». Такі супакаяльны сігнал для сваіх і вельмі выразнае папярэджанне для ворагаў. Частка 4. Бясцэнная спадчына. Роздум Павла. Цяпер мы звернемся да паслання да эфесіянаў.
Тут фокус рэзка зрушваецца са знешніх гістарычных падзеяў на наша ўнутранае адкрыццё. Тэкст кажа: «Няхай прасветліць вочы сердца вашага». Сапраўды прыгожая метафара – вочы сердца. Яна непасарэдна падказвае, што для разумення гэтай вялікай таямніцы зусім недастаткова проста халоднай логікі або інтэлекту. Патрэбна шчырая ўнутраная гатоўнасць чалавека прыняць гэтае святло і быць прасвятлёным. І тут мы бачым яшчэ адну неверагодную эвалюцыю – трансфармацыю таго, што лічыцца спадчынай. Калі ў старым запавеце спадчына – гэта літаральна фізічная зямля, канкрэтная тэрыторыя, якую трэба заваяваць і ўтрымаць, то ў новым запавеце гэта ўжо духоўны стан быцця і вечнае валадарства. Прастора пашыраецца ад звычайнага кавалка зямлі да бесканцоўнасці. Гэта прынцыпова іншы ўравень мыслення. І нарэшце, частка 5. Вялікае даручэнне. Небяспечная рэвалюцыя. Апошні тэкст на сёння – гэта Евангелие ад Матвея. Яно завяршаецца тым, што ў групе паслядоўнікаў даручаецца радыкальная місія. І звярніце ўвагу на трынітарную формулу – Айцец, Сын і Дух Святы. Мари-Ноэль Табю асобна падкрэслівае, што ў той час гэта была сапраўдная і нават вельмі небяспечная рэвалюцыя. Публічна выкарыстоўваць адразу тры імі ў культуры строгага жорсткага монатэізму – гэта быў прямы шлях да сур'ёзных праблем і пераследавання. Гэта патрабавала проста каласальнай смеласці. Але вось што самае важнае ва ўсім гэтым. Абапіраючыся на дадатковыя каментары з блога Цьеры Жаласа, мы бачым, што ў цэнтры ўсяго застаецца чалавечая свабода. Гэта фундаментальны момант. Нягледзячы на ўвесь касмічны маштаб гэтых падзеяў, удзел і супрацоўніцтва павінны быць цалкам дабравольнымі. Ніхто нічога не навязвае сілай. Свабодны выбар заўсёды застаецца за чалавецтвам. І вось тут ідэальна вырашаецца галоўны парадокс всёй гэтай гісторыі. Лідар завяршае сваю фізічную прысутнасць. Ён назаўжды сходзіць. Але адначасна ён заяўляе пра сваю поўную ўладу і абяцае быць побач кожны дзень. Імя Эмануіл літаральна перакладаецца як «Бог з намі». Гэта значыць, што фізічная адсутнасць замяняецца магутнай, небачнай і, самае галоўнае, пастаяннай падтрымкай. Проста геніяльна, ці не так? Падводзячы вынікі нашага сённяшняга разбору, варта пакінуць трохі часу на роздум. Як гэта вельмі стары, дбайна сканструяваны гістарычны наратыў пра лідара, які сходзіць, працягвае ўплываць на нас сёння. Ён літаральна прымушае зусім інакш паглядзець на тое, што такое сапраўдная свабода выбару, што такое наша місія і як мы разумеем адказнасць. Гэта не проста старажытны тэкст з мінулага, гэта магутны інтэлектуальны выклік для нашага сучаснага розуму. І гэта, бадай, самае галоўнае, што варта ўзяць з сабой пасля гэтага агляду. Дзякуй за ўвагу.